Добрый день, сябры! Сёння мы адчыняем дзверы ў сэрца нашай радзімы. Краіна зямлі, апранутая ў зялёны колер лясоў і блакіт вады. Гэта Беларусь, краіна, дзе кожная песня – гэта гісторыя, а арнамент – гэта код нацыі. Ці жыве культура толькі ў музеях? Не, яна жыве сёння, тут, побач з намі. Мы носім арнаменты, мы ствараем новае, мы спяваем песні, абапіраючыся на глыбокія гісторыі. Быць беларусам сёння – гэта ганарыцца тым, што ты частка гэтай вялікай і унікальнай культуры. Яны не будавалі замкаў з бляскучага камення. Іх храмы былі з дрэва, а вера з сталі. Гэта былі нашы продкі, простыя людзі. Іх жыццё не раман, а штодзённы подзвіг. Вытрымаць маразы, перажыць войны, захаваць звычай, каб ён не згас у віхуры. Яны не чакалі дапамогі, яны станавіліся побач. «Хто ты?» – спытаеш ты, і адказ гучыць «Я беларуска». Сёння мы стаім тут, трымаючы ў руках тое, што яны змагаліся берагчы. Іх спадчына – гэта не золата, іх спадчына – гэта наша мова. Культура Беларусі – гэта майстэрства, якое перадаецца з рук у рукі. Паглядзіце на гэтыя ўзоры. Кожная лінія, кожная кропка – гэта малітва, аберэгі. Нашы майстры ствараюць цуд з гліны, лёну і дрэва. А наш свят – купальскі агонь, вясновае кола – гэта не проста забава, гэта сувязь з продкамі, гэта наша вечная радасць. Наша культура пачынаецца з мовы. Мова, якая шмат перажыла, але засталася жывой і прыгожай. Родная мова – гэта не проста слова, гэта наш код, наша памяць. Ад старажытных назваў рэк да сучасных назваў верша мова жыве ў нашых размовах, у нашых песнях. Беларуская культура – гэта наш скарб, наша сіла. Шануйце, вывучайце яе, і няхай яна заўсёды жыве ў вашых сэрцах.